Другая кніга Паралипоменон, раздзел 28. Ахаз меў 20 гадоў, калі стаў царом, і 16 гадоў цараваў у Єрусаліме. Не дзейнічаў справядліва перад абліччам Господа, як Давід, бацька яго. Але пайшоў дарогамі цароў Ізраэля, прычым яшчэ адліваў статуі Баалам. Ён той, хто складаў ахвяры ўспалення ў лагчыне сыноў Генома і правёў сыноў сваіх праз агонь па агідных звычаях паганаў, якіх Господ выдаліў перад сынамі Ізраэля. І складаў таксама ахвяры крывавыя, і кадзіла ўспальваў на ўзгорках, ды на ўзвышах, ды пад кожным зялёным дрэвам. І аддаў яго Господ Бог яго у рукі цара Сірыі, які пабіў яго, і многіх ад яго ўзяў у палон ды павёў у Дамаск. Ён таксама быў выдадзены ў рукі цара Ізраэля, ды паражоны быў вялікую плягаю. Бо Фацэй, сын Рамеліі, у адзін дзень забіў 120 000 з юдэяў, усіх баявых ваяроў, таму што яны адвярнуліся ад Господа Бога бацькоў сваіх. У той жа час Зэхры, дужы мужчына з Эфраіма, забіў Маасію, сына цара, і Эзрыку, загадчыка палаца, а таксама Элькану, другога чалавека пасля цара. І сыны Ізраэля ўзялі ў няволю ў братоў сваіх 200 000 жанчын, юнакоў і дзяўчат, і надта вялікую здабычу, і пераправілі ўсё ў Самарыю. А быў тады там прарок Господаў на імя Адэт, які выйшаў насустрач войску, што ішло ў Самарыю, ды сказаў ім: «Вось, Господ бацькоў вашых разгневаўся на юдэю і аддаў іх у вашы рукі, і забілі іх страшэнна, так што да неба дайшла ваша лютасць. Звыш таго хочаце вы ўзяць сыноў Юды і Єрусаліма у нявольнікі і нявольніцы. Аднак ці вы самі не без віны перад Господам Богам вашым? Дык паслухайце маёй парады і вярніце ўзятых у палон, якіх вы прывялі ад братоў вашых, бо страшнае абурэнне Господа пагражае вам». Такім чынам паўсталі некаторыя мужы паміж кіраўніком сыноў Эфраіма, Азарыя, сын Йоганана, Барахія, сын Масаламота, Эзекія, сын Селума і Амаса, сын Адалі, супраць тых, якія вярталіся з вайны. Ды сказалі ім: «Не ўводьце сюды палонных, бо да віны, якая ўжо ляжыць на нас перад Господам, хочаце дадаць, апрача грахоў нашых, большую віну. Вялікая бо віна наша, і гнеў абурэння Господа на Ізраэль». Ды адпусцілі ваяры палонных і здабычу пакінулі перад кіраўнікамі ды ўсёю супольнасцю. І пайменна названыя людзі узялі палонных, і ўсіх, што былі голымі, апранулі са здабычы. І калі апранулі іх, і абулі, і накармілі, і напаілі, і намазалі алеем, то клапатліва павыводзілі іх, нават пасадзілі на аслоў усіх слабых, ды адправілі ў Ерыхон, горад пальмаў, да іх братоў, а самі яны вярнуліся ў Самарыю. У той час паслаў Ахаз пасланцоў да цара асірыйцаў, просячы дапамогі, бо ідумейцы напалі і пабілі юдэяў і ўзялі палонных. Таксама філістынцы напалі на гарады юдэі Сефелу і Нагеб і захапілі Бет-Самес і Аялон і Гадырот, таксама Соха з ваколіцамі яго, і Тамну, і Гамзо з ваколіцамі іх, ды абжыліся ў іх. Упакорыў бо Господ юдэю дзеля Ахаза, цара юдэі, таму што ён разбэсціў народ і зняважыў Господа. І пайшоў на яго цар асірыйцаў, Тыглат-Паласар, які пакрыўдзіў яго, а не дапамог. Бо Ахаз, абрабаваўшы дом Господа і палац цара і кіраўнікоў, паднёс падарункі цару асірыйцаў, але гэта яму не дапамагло. Звыш таго, у час бяды сваёй ён, як раней, зневажаў Господа. Ён цар Ахаз. Сам цар Ахаз складаў ахвяры багам Дамаска сваім забойцам і казаў: «Багі цароў Сірыі дапамагаюць ім, буду і я складаць ім ахвяры, і яны дапамогуць мне». Хаця наадварот былі яны на загубу яму і ўсяму Ізраэлю. Такім чынам Ахаз, забраўшы ўсе пасудзіны дома Божага і пабіўшы іх,
замкнуў брамы дома Божага і паставіў сабе ахвярнікі па ўсіх закутках Єрусаліма. Таксама ў кожным горадзе Юдэі пабудаваў узгоркі, каб успальваць ахвяры чужым багам, чым прагнявіў Господа Бога сваіх бацькоў. А іншыя дзеянні яго і ўсе справы ранейшыя і апошнія запісаны ў кнізе цароў Юдэі і Ізраэля. І супачыў Ахаз са сваімі бацькамі, ды пахавалі яго ў горадзе Єрусаліме, але не паклалі яго ў грабніцах цароў Ізраэля. І па ім цараваў сын яго Эзекія.